Ну вось, браты і сёстры, я ўжо дабраўся да возера Нешчарда. Гэта найбуйнейшае возера Рассонскага раёну. Сёмае па памеру Беларусі і, дарэчы, сярод беларускіх азёраў у гэтага самая доўгая берагавая лінія. Бо ў гэтым возеры мноства розных заліваў, паўастравоў, розныя косы ёсць. Таму яно такое трошкі нібы зрэзанае. А яшчэ вось тое, што вы бачыце, вот тую палосачку там далёкую, гэта не паўночны бераг. Гэта такая каса, якая аддзяляе паўднёвую частку ад паўночнай. Бо калі глядзець на гэта возера зверху, там можа з нейкага спадарожніка ці самалёту, можа падацца, што гэта нібы такія дзве колбы ці дзве бутэлькі, якіх паядноўвае маленькая такая частка, такое як горлышка тоненькае. Вось возера падзеленае на дзве такіх часткі, на два рэзервуары. Я зараз знаходжуся амаль на самым поўдні, можна сказаць, на паўднёвым захадзе гэтага возера. І, дарэчы, я вам не раю ехаць сюды праз вёску Гальніца, бо падысці тут да возера вельмі цяжка. Наступнага раза, калі я паеду на гэтае возера, я паеду да вёскі Гарбачэва. Калі верыць мапам, там ужо будзе лягчэй падысці да берага. О, а так проста паглядзіце на гэтую прыгажосць. Даволі асвейская нагадвае. Такое ж вялікае, трошку з рознай тут расліннасцю. Неба сіняе чыстае. Такая прыгажосць. Яшчэ чуў ад розных людзей, што калісьці на беразе гэтага возера было мноства цэркваў. Білі званы, спявалі розныя царкоўныя спевы, і таму ніякіх нячысцікаў на гэтым возеры не было. Вось так.